Кніга Ёва, раздзел 23. У адказ Ёў сказаў: «І сёння з горачу жальба мая, бо рука яго ўзнеслася цяжарам над стогнам маім. О, каб я спазнаў, дзе знайсці яго, і каб падышоў да пасады яго. Пакладу я перад ім суд і напоўню вусны свае нараканнямі, каб ведаў я словы, якімі ён адкажа мне, і каб зразумеў, што ён будзе гаварыць мне. Ці з вялікім запалам будзе ён спрачацца са мною? Не, ён будзе толькі слухаць. Тады справядлівы будзе судзіцца з ім, і ад суддзі свайго пайшоў бы я ў цэласці. Калі пайду я на ўсход, ён не з'явіцца, і калі пайду на захад, не здагадаюся, дзе ён. Калі далей пайду налева, не знайду яго. Калі паверну направа, не ўбачу яго. А ён ведае дарогу маю, і калі выпрабуе мяне, я выйду чысты, як золата. Нага моя трымаецца слядоў яго, я пільную дарогу яго і не збочваю з яе. Ад загадаў вуснаў яго не адступаюся, і ў сэрцы сваім захоўваю словы вуснаў яго, бо ён адзіны, і хто адштурхне яго. І што толькі хоча душа яго, тое робіць. Калі ён на мне споўніў волю сваю, то і іншых падобных рэчаў ёсць у яго багата. Таму я хвалююся ў прысутнасці яго, і калі гляджу на яго, ахоплены страхам. Бог улагодзіў сэрца маё, і ўсемагутны ўстрывожыў мяне, бо не загінуў я ад надыходу цемры, і змрок не агарнуў аблічча майго.